Дзівосная пара ёсць у кабеты, не старасць яшчэ і ўжо не маладосць, яшчэ не восень і яшчэ і не лета, у самым арэоле прыгажосць. Шчаслівая пара ў кабеты ёсць, жаноцкасці і мудрага спакою і дабрыні і святасці зямное, і ты ў яе не гаспадар, не госць і не каханец з гонарам юначым, не буркатлівы і раўнівы дзед. Сляза ўпадзе з вачэй, і свет заплача, а усміхнецца, і усміхнецца свет.